Першая ракетка свету Арына Сабаленко, якая вельмі рэдка наведвае родную краіну, прыехала ў Беларусь. Навошта? Ну, гэта вельмі добрае пытанне, але на паверхні просто простое, што вось была акцыя з букмекерамі, то бок яна супрацоўнічае з вось гэтымі First and Red. Гэта такая структура, якая была створана іншай расійскай букмекерскай кампаніяй Fonbet. Ну вось, і яны плацяць грошы, то бок яны маюць гэтую ўладу прывесці яе ў Беларусь. Ну, пакуль, прынамсі, я не ведаю іншых проста матывацый для Арыны Сабаленкі прыязджаць. Калі Арына Сабаленко апошні раз да гэтага прыязджала ў Беларусь, гэта быў не публічны візіт? Апошні раз гэта было яшчэ ў 25-м годзе, пасля яе перамогі на US Open. Яна прыехала ў Мінск. Я, калі шчыра, даведаўся пра гэта толькі праз тое, што мне там людзі даслалі сторысы ўвогуле іншых людзей там і пасты, дзе вось тыя людзі фоткаліся з Арынай Сабаленкай. Сама Арына Сабаленка ніяк не паказвала гэты візіт. То бок, ну, мы ведаем, яе там вельмі актыўныя соцсеткі, Інстаграм, пасты, рылскі яна посціць даволі часта, але тут ніводнага посціка, ніводнага відосіка, нічога Арына Сабаленка не запосціла. Цікава было і праз тое, што яна прыехала, гэта былі нейкі там суботнікі ў Беларусі, ну і я калі шчыра думаю, що, ну калі я пабачу Арыну Сабаленку з нейкай метлой на суботніку, ну гэта будзе проста, не ведаю, якога ўзроўню відовішча. Ты не менш не спакойна прыехала, яна ўжо пасля тлумачыла, што гэта быў выключна такі сямейны візіт, яна там маці, бабулю навесціла і ўсё. Вось, то бок яна гэта ніяк не паказвала, ніяк гэта не афішыравала. Арына Сабаленко прыйшла на сустрэчу з заўзятарамі ў атачэнні 7 ахоўнікаў. У іншых краінах мы за ёй такога не назіралі. Чым Беларусь так адрозніваецца? Беларусі в цэлым, мне падаецца, любяць вось абяспецаць, да, падумаць, каб людзі там нічога не наварацілі і так далей, не давяраюць, карацей, гледачам. Ну, хаця просто сапраўды там атрымалася вялікае мерапрыемства. Можа, такі моцны пратакол, гэта была якраз патрабаванне з боку Арыны Сабаленкі, то бок, каб была там ахова і гэтак далей. Усё ж такі зразумела, што Арына Сабаленкі гэта топ велічыня ў спорце. Я думаю, што ў жаночым спорце яна можа быць і першая зараз, увогуле не толькі не ў тэнісе, а ўвогуле ў спорце. А ў Беларусі дык гэта самы лепшы там спартсмен агулам. Можа, гэта сапраўды было такое патрабаванне Арыны Сабаленкі, бо ну яна даўно не была ўжо так у публічных нейкіх месцах у Беларусі, можа, проста попросила, каб там без эксцесаў. Цытата з рэпартажу онлайнер. Журналістам па-за межамі сцэнара мерапрыемства забаранялася набліжацца да Сабаленка з асабістымі пытаннямі, просьбамі пра інтэрв'ю і нават задаваць пытанні прадстаўнікам яе каманды. Акрамя таго, нам далі зразумець, эксклюзіву не будзе. Чаму, на вашу думку, тэнісістка настолькі жорстка абмежавала зносіны з прысутнымі медыя, якія, відавочна, не пыталі б яе ні пра адносіны з Лукашэнкам, ні пра вайну. Іншымі словамі, пытанні былі б максімальна бяскрыўднымі. Ну вось, гэта, напэўна, самы ўвогуле цікавы момант, бо я думаю, што Арына Сабаленка доўгі час вельмі так старанілася ўвогуле любых асацыяцый з Беларусю. Я, конечно, не могу гэта даказаць, але мне падаецца, што яна нават на Алімпіяду ў 24-м годзе не паехала. Яна мала такую магчымасць, бо яна ў статусе нейтральнай атлеткі магла паехаць на Алімпіяду, але адмовілася. Мне падаецца, што яна вельмі не хацела вось увогуле набліжацца да беларускага кантэксту, бо ён ей вельмі замінае. То бо калі пачалася вайна, там кожная прэс-канферэнцыя Арыны Сабаленкі пачыналася, ну амаль кожная, напэўна, пачыналася з таго, што вось там Лукашенка, а вы сустракаліся, а тут вайна і гэтак далей. Ёй было вельмі складана. Больш за тое, я думаю, што і гэта нават там па лічбу можна паглядзець, ёй былі там пэўныя праблемы з грашыма, якія з боку вось рэкламных кантрактаў. То бок, ну, брэнды, можа, крыху таксама саромеліся супрацоўнічаць з Арынай Сабаленкай. І гэта былі такія іміджавыя праблемы. Пасля ўсё ж такі Арына Сабаленка не там прамовіла гэтыя словы, што ну, там прямо зараз я не падтрымліваю Александра Лукашенко і не падтрымліваю вайну. І там бачна, што яе проста жыццё пачало неяк нармалізавацца, то бок і рэкламныя кантракты, і ўсё ў парадку, больш-менш. І я думаю, што яна вельмі жорстка ставіла ўмовы наконт гэтага прыезду.
Бо ну там відавочна, што беларускія СМІ не будуць запытвацца, ну якія у вас адносіны да Александра Лукашэнкі і гэтак далей. Але ну зразумела, тут калі адна нейкая фраза трапіць на відэа, ну гэта ўжо можа быць скандал. Таму я думаю, што она просто канкрэтна прамовіла, што вось я прыеду, скажу, што вось адкрыліся корты, дзеткі, і займаецеся там, ну то бок такія агульныя фразы, бо гэта можа мець сапраўды вельмі моцныя наступствы для Сабаленкі. Таму я думаю, што ў першую чаргу яна вось думала пра тое, каб проста безапасіць сабе. Арына Сабаленка мае сусветную вядомасць і фінансавую незалежнасць. Чаму яна пагадзілася на ўвесь гэты афіцыёз, уключаючы фатаграфіі з мэрам Мінска і выкананне дзяржаўнага гімна Беларусі? Без гэтага ніяк? Я думаю, што гэты афіцыёз гэта акурат той кампраміс, які знайшлі там Сабаленка і ну прадстаўнікі Беларусі, скажем так. То бок я думаю, што ўсіх напрутвала тая сітуацыя, што Сабаленка больш асацыявалась все ж таки з Амерыкай, чым з Беларусю ў апошнія гады прынамсі, бо яна там пасля там перамогі на турніры казала, што я хачу просто паехаць домой, і мела на ўвазе не Мінск, конечно ж. І гэта было такое сабе, плюс там у пабліку, телеграм-пабліку пул першых заўсёды з'яўляліся, што Лукашенко нешта топіў ён за перамогу Сабаленкі, то яшчэ нешта. Я думаю, што вось тое, што Сабаленка прыехала, яна пастаяла, паслухала гімн. Окей, на ёй не было там ні гербаў, ні сцягаў, там побач просто дзеткі былі у такіх смысловых цішотках. Вось я думаю, што гэта просто пэўны кампраміс, што заявіць, што маўляў, не Арына Сабаленка, гэта беларуская тэнісістка, і вось прыехала дадому, вось тут зрабіла добрую справу. Ну гэта нармальна для любой краіны, думаю, калі спартсмен робіць такія ўчынкі. Можа быць, гэта сапраўды такі пэўны кампраміс, на які Арына Сабаленка пайшла. Бо ну яна ж нават калі пра Беларусь кажа у нейкіх інтэрв'ю, то мне падаецца, гэта толькі ў адзіным кантэксце можа з'явіцца. Яна кажа аб тым, што я з маленькай краіны, вось такая там ёсць краіна ў Еўропе, Беларусь, вось я адтуль, і ну і маўляў, гэта такая вось гісторыя, што я выйшла у топ зорак свету вось гэтага всяго, ну прабачце, калхоза. Я так і прабалізую, это не менш. Вось у іншым кантэксце Сабаленка так з Беларусі не сутыкаецца. Арына Сабаленка ўжо больш за суткі знаходзіцца ў Беларусі, аднак публічнай сустрэчы з Александром Лукашэнкам пакуль не было. Як вы лічыце, ці адбудзецца такая сустрэча? І ці можа спартсменка адмовіцца ад яе? Я пачну з таго, што літаральна напярэдадні беларусы, якія зараз гуляюць у НХЛ, сустракаліся на вось этой агульнай трэніроўкі з Александром Лукашэнкай. Ну я увогуле не ведаю там кантэксту, чаму гэтая трэніроўка адбылася, але так там размаўляў з адным чалавекам, які больш-менш набліжаны. І ён кажа, ну а ці ўвогуле пытаюцца хоць у каго, да, ну вось каб такія сустрэчы праводзіць. То бок ну няма выбару нібыта. Тут все ж таки ведаеш, канешне, там Протасы, Шаранговіч і астатнія, яны гуляюць у самай мацнейшай хакейнай лізе міра, тым не менш гэта не зоркі гэтай лігі. Сабаленка гэта зорка. І я думаю, што можа быць тут і сапраўды ёсць пэўная мяжа, што вось тыя хлопцы іх просто не папярэднілі, просто так такое меркаванне магло быць такое. З Сабаленкай я думаю, што ўсё ж таки яны спрабавалі неяк размаўляць на гэты конт, але я думаю, што Сабаленка, ну, конечно, не супраць, мы ўжо пра гэта казалі, што ну і просто будуць вялікія праблемы, і мне падаецца, і з рэкламадаўцамі, і зноў такі яе будуць дапытваць на прэс-канферэнцыях, яна вельмі не любіць гэтыя пытанні наконт Лукашэнка і гэтак далей. Ці можна яна сказаць нет? Ну, я скажу так, што калі хто з беларускіх спартсменаў і можа сказаць не, то гэта толькі Арына Сабаленка. Бо я думаю, што ніхто не хоча гэтай эскалацыі. Ну, калі яны просто пачнуць неяк канфліктаваць з Арынай Сабаленкай, ну навошта? Каб яна там псіханула, яна ж вельмі эмацыйная, выйшла, сказала, што там нейкі бруд про Лукашэнку сказала. Я думаю, гэта ніхто не хоча. Таму тут, можа, і не будуць сапраўды яе ніяк
ніяк правакаваць. Паглядзім, то бок калі гэта будзе такі стрыльны прылёт, то бок просто прыляцела, адкрыла корты, улецела, ну гэта цалкам ок, і гэта кажа аб тым, што Сабаленка сапраўды знаходзіцца зараз на тым узроўні, што яна дыктуе ўмовы. Вы сказалі, Арына Сабаленка не любіць пытанні пра Лукашэнку. Чаму? Няўжо за ўсе гэтыя гады нельга было падрыхтаваць нейкі нейтральны адказ? Я таксама аб гэтым думаў даволі часта, што яна вось столькі цягнула вось гэты шлейф, але магла проста аднойчы просто сабраць прэс-канферэнцыю, сказаць: слухайце, я там окей тусіла з Лукашэнкам, зараз у мяне з ім сувязі няма, я не падтрымліваю тое, што ён робіць, я просто хачу гуляць у тэніс, вайна гэта дрэнна, яна таксама гэта казала. Ну просто канкрэтна нешта сказаць, і ўсе адстануць, і ўсё. І калі ж нехта будзе запытваць, яна кажа: я вось прэс-канферэнцыю рабіла, але вось яна гэта не зрабіла. І нібыта у ёй сапраўды ёсць пэўная праблема з тым, каб вымавіць вось гэтую базу, да? Чаму є з гэтым праблема? Вось тут пытанне, альбо гэта мова, бо ну калі верыць там крыніцам, то ёй там пэўны час дапамаглі яшчэ на пачатку яе кар'еры, і дапамагла менавіта сям'я Лукашэнка. То бок можа яна проста ім ну вось павінна гэта нешта, і вось зараз яна просто не мае магчымасці там канкрэтна ўсё сказаць. Ну ці сапраўды яна, можа быць, і падтрымлівала Лукашэнку. Ну я проста не ведаю, што ў яе ў галаве і якія ў яе там маральныя якасці, і ну я з яе не знаём асабіста, просто гэта такія думкі, ну што тут можа быць. Але сапраўды тое, што яна за столькі год не магла вось канкрэтна на гэтае пытанне адказаць, ну тут вялікае пытанне паўстаюць.